Погоня оказалася под пагрозай. Азаронак палохае школьнікаў і студэнтаў. А херсонскага янота ўзялі ў палон рускія дэсантнікі. Гэта наша ніва і галоўныя навіны 22 лістапада. Пагоня пад пагрозай. Выглядае, што могуць забараніць яшчэ адзін нацыянальны сімвал. Ініцыятарам забароны выступіў прапагандыст Ігар Марзалюк. Доктор гістарычных навук заявіў, што герб, які стаў дзяржаўным сімвалам у 1990-х, быў наватворам. То бок яго менавіта ў той час прыдумалі ды стварылі беларускія мастакі. А значыць, выява не мае ніякага дачынення да гістарычнай пагоні, якая афіцыйна прызнаная гісторыка-культурнай каштоўнасцю. А сучасную выяву пагоні, па словах Марзалюка, выкарыстоўваюць беларускія неанацысты і экстрэмісты. Так што, магчыма, хутка забароняць і выяву пагоні, якая да 1995 года была гербам Беларусі. Выглядае, што ўлады зноў могуць прыкрыцца барацьбой з нацызмам. Так ужо было зроблена пры забароне вокліча «Жыве Беларусь». Яго прыпісалі дывізіі СС. Дарэчы, пераслед людзей за пагоню ў Беларусі даўно актыўны. Суткі даюць як за налепкі з пагоней, так нават і за сляды ад такіх налепак. А цяпер у Мінску арыштавалі хлопца, які праз сервіс куфар прадаваў каляндар з пагоней. Гэта заўважыла неабыякавая грамадзянка, якая паскардзілася на маладзёна. Маўляў, яе абурылі выказванні «Жыве Беларусь, жыве вечна», што змяшчаліся на календары. Міліцыянеры расцанілі дзеянні хлопца як несанкцыяніраванае пікетаванне. У выніку суд Ленінскага раёна прысудзіў Мінчуку 15 сутак арышту. Затрыманні ў Беларусі не спыняюцца. Гэтым разам ахвярай сілавікоў стаў Анатоль Шумчанка, шматгадовы лідар беларускіх іпэшнікаў. Ён узначальваў грамадскае аб'яднанне «Перспектыва», якое аб'ядноўвала прадпрымальнікаў. Гэтую арганізацыю яшчэ ў верасні 2021-га ліквідаваў Вярхоўны суд. Зараз жа прыйшлі за яе кіраўніком. Нагодай для арышту стала адміністратыўная справа за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў, за рэпост 8-гадовай даўніны. То была інфармацыя выданне, якое цяпер улады прызналі экстрэмісцкім. Яшчэ ў пятніцу ў мужчыны прайшоў вопшук, падчас якога ў прадпрымальніка канфіскавалі тэлефон ды камп'ютар. Таксама, па нашай інфармацыі, вялікая хваля затрыманняў прайшла ў Брэсцкай вобласці. Падрабязнасцяў пакуль няма. Калі вам нешта вядома, пішыце ў бот нашай нівы. Азаронак гастралюе па краіне і выступае перад школьнікамі. Цяпер яго ахвярамі сталі гомельскія вучні. Сумесны праект канала СТБ і праўладнай арганізацыі «Белая Русь» называецца «Будзь у тэме». Яго ўдзельнікі завітваюць у розныя гарады краіны. Раней Азаронак ужо быў у шэрагу гарадоў, напрыклад, у Віцебску, Полацку, Гродні і Брэсце. На сустрэчу з ім прыганяюць альбо студэнтаў, альбо школьнікаў старэйшых класаў. Змест прадказальны. Азаронак палохае дзяцей захадам, заклікае не верыць незалежным СМІ і блогерам. Таксама расказвае пра свае сёлетнія паездкі на акупаваны Донбас. Яму задаюць пытанні. Аўтар найлепшага пытання атрымлівае світшот з цытатамі Лукашэнкі. Тыя слухачы, хто плануе ўбудавацца ў лукашэнкаўскую сістэму, за Азаронкам радасна пагаджаюцца. Так, на сустрэчы з прапагандыстам у Гродні просты хлопец Арсеній Сідаркевіч абураўся. З-за мяжы беларусаў атручваюць фэйкамі і ілжэсенсацыямі. Праўда, Сідаркевіч – даўні член БРСМ, якога перыядычна выцягваюць у мясцовыя СМІ ў якасці голаса звычайнага студэнта. Хваткі юнак ужо ухваляў у газетах і змены ў Канстытуцыі, і ўсебеларускі народны сход, і нават персанальна Лукашэнку. Вось такі шпаркі хлопец. Янот, якога рускія скралі з Херсона, знайшоўся. Жывёлу не аддалі ў зоапарк. Няшчаснага янота цягаюць у заплечніку рускія дэсантнікі. Скраў жывёлу ўладальнік крымскага зоапарка Алег Зубкоў, які нават выклаў відэа злачынства. Пазней ён назваў увесь працэс эвакуацыі і настойваў, што жывёлы, вывезеныя з Херсона, пачуваюць сябе ў бяспецы ў Крыме. Аднак на самой справе янот перайшоў да расійскіх дэсантнікаў, дзе атрымаў пазыўны Херсон. Зараз яго гадуюць як члена брыгады, а ў адказ жывёла матывуе байцоў з ПДВ на подзвігі. Прынамсі, так сцвярджаюць самі расіяне. Праўда, украінцы ўпэўнены, што разам са сваімі землямі хутка вярнуць на радзіму і янота. Менавіта таму інтэрнэт поўніцца мемамі на гэтую тэму. Ды і сам янот ладзіць дробныя дыверсіі супраць акупантаў.
Наприклад, недавно натягав у спальники десантников рыбные головы. Однак крадеж янота не самое жудасное с того, что россияне робили у Херсоне. Так, выдание Guardian поведомило, что путинские войски при отходе с города вывозили тела своих же забитых просто на звалку и там спаливали. Сведки рассказывают, русские полили великую колькость черных пакетов на сметнику, от чего разыходился жудасный смурод. Подчас гэтага территория свалки была отчепленная. Guardian подкресливая, подтверждение информации из незалежных крыниц покуль нема, однако есть десятки сведчанью видовожцев. Коронавирус никуда не подевся. Профессор Игорь Карпов, главный позаштатный специалист по инфекционных захворованиях Минздоровья, попереджвая, пандемия не скончилась. Наоборот, з'явился новый термин – тридемия. Это тройный микс с ковиду, гриппу и респираторного вируса. С ним уже сутыкнулись у США. У группы рызыки – те пациенты, что и ранее. Пожилые люди с серьезными фоновыми захворываниями и иммунодепрессией. Тому еще раз хочется повторить то, про что говорится больше за 2 года. Необходимо отказно, бережливо и уважливо ставиться до пожилых. Бережите здоровье, как свое, так и здоровье тех, кто вокруг вас. Инвестиции у Беларусь – это помылка. Принамсі до такой высновы пришел Данис Дундулис, уладальник литовской сетки крамов Норфа. Он выдатковал больше за 4 миллиона доляров на развитие бизнеса праз айчинного ритейлера Март Ин, где отримал взамен 13% акций предприемства. Однако после нескольких годов змагання принял то, что профиту от инвестиций не отримать. И списал все, что выделил белорусскому партнеру, на страты. Больше за то, сегодня Дундулис не может увогуле знайсти покупника на свои белорусские активы. Мы уже 3-4 года тому списали свой баланс и будем счастливы, коли хотя бы нечто вернется. Небеспечная Вика. 17-годовая белоруска разрывая свет у шашки. На першинстве планеты, что проходила у Грузии, Виктория Миколаева стала абсолютной чемпионкой. Яна перемогла во всех 3 категориях, чего история ранее не ведала. Цікаво, что девчина еще у 11 годов гучно заявила про себя, коли стала лепшей на одном из этапов Кубку Свету. Тады ж яна отримала мянушку «Небеспечная Вика». Зараз же Миколаева скорила усіх суперников на дорослом узровне подчас самого престижного турниру шашистов. Сенсация на футбольном чемпионате света. Аргентина соступила. Лионель Месси разом с поплечниками проиграли сборной Саудовской Аравии у первом матче на Мундиале. Месси открыл лику с встречи и догнал Криштиану Роналду по колькости голов на турнирах такого кшталту. Однако суперники отказали 2 трапными стрелами одразу после перепынку. После чего утримали сенсационный лик. Додамо, что арбитр встречи за стартовые 35 хвилин отменил аж на 3 голы аргентинцев за аусайду. Это все на сегодня. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, да и обовязково выказывайтесь в комментариях. Читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До завтра!